Які кампрамат Лукашенко паказаў свайму губернатару, што за дзіўныя падзеі адбываліся з Марыяй Калеснікавай, а таксама якія змены чакаюць беларускіх пенсіянераў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко прывёз папку з кампраматам на губернатара і зноў пужаў сваіх чыноўнікаў турмой. У пятніцу пачалася так званая вялікая камандзіроўка Лукашэнкі ў Гомельскую вобласць, і першым яе этапам стала наведванне Мазырскага раёна. Як паведамляе выданне «Флагшток», рыхтавацца да візіту на прадпрыемстве «Мазыр-Тэхсервіс» пачалі яшчэ ў мінулым ліпені. На тэрыторыі памянялі асфальт і падрыхтавалі верталётную пляцоўку. Лукашенко адразу ж пачаў з разносаў. Губернатара Гомельшчыны Івана Крупко ён спачатку пахваліў за аднаўленне лясоў і парадак на палях, але ў жывёлагадоўлі рэгіёна адбываецца жах. Лукашенко нават дастаў папку з фотаздымкамі, паказаў гэты кампрамат асабіста Крупко, а старшыні дзяржаўнага кантролю Васілю Герасімову даручыў завесці крымінальную справу. Я тебе сейчас отдам, чтобы ты посмотрел. Это называется ужас. Я понимаю, что они концентрируют негатив, но это же есть. Больше всего, Юрий Викторович, меня поразила вот эта вот фотография. Это что? Ну, это уголовное дело. Да? Ну, это не я сказал. Затым жа вялікую дэлегацыю пачалі вадзіць сярод вылізанай да бляску сельгастэхнікі. Лукашенко загадаў аднавіць аграсервісы ва ўсіх рэгіёнах, каб урэшце з'явілася цэнтралізаваная сістэма арганізацый па рамонце трактароў і камбайнаў, як то было ў Савецкім Саюзе. Скончылася жа паездка ў Мазыр нарадай, якую правялі не ў актавай залі, а ў гіганцкім шатры, які ўзвялі проста на тэрыторыі прадпрыемства. І калі раней Лукашенко хваляваў падзеж жывёлы, то сёння ён у чарговы раз узняў тэму захоўвання мінеральных угнаенняў. Некалькі тыдняў таму ён ужо абяцаў за гэта перасадзіць і міністраў, і губернатараў, але цяпер, на думку Лукашэнкі, чыноўнікі ўжо адной ногой у турме. Комитет госконтроля, вот они мне доложили, есть проблемы, и проблемы немало по сохранности удобрений. Ребят, ну вы просто одной ногой в тюрьме. Я вам это обосновывал экономически. У нас сегодня цены на международных рынках огромнейшие, особенно на азотное удобрение. А вы их гробите. Ну не берите их, не можете сохранить, не берите. Или берите прямо утром завезли, к вечеру все, как Исаченко говорил, рассыпали, унесли. Ну что я вас буду уговаривать, взрослые люди. Сказано, сделано, мобілізація должна бути дисципліна. У выніку ён перайшоў да глобальных разваг і зноў задумаўся пра тое, што застанецца пасля яго. Цытата: «Мужыкі, трэба хутка зрабіць тое, што мы ўмеем рабіць. Нашыя дзеці гэтага не зробяць. Яны разумныя і разумнейшыя за нас па асобных напрамках, але без жратвы і адзення нічога не будзе ні ў іх, ні ў каго. Мы дасведчаныя людзі, і нам трэба вось за гэты перыяд, які нам тут дадзены, стварыць краіну, якую мы ім перададзім». Канец цытаты. Дзіўны спектакль з удзелам Марыі Калеснікавай. Былая палідзняволеная Кацярына Андрэева дала першае вялікае інтэрв'ю пасля свайго вызвалення. Сярод іншага журналістку спыталі пра Марыю Калеснікаву і пра тое, як з ёй камунікавалі іншыя зняволеныя гомельскай жаночай калоніі. Дык вось, Андрэева расказала, што з паплечніцай Віктара Бабарыкі спачатку было забаронена не толькі размаўляць, але і нават да яе падыходзіць. За Калеснікавай пастаянна сачыла адміністрацыя, а таксама іншыя крымінальніцы, якія супрацоўнічалі з сілавікамі. Але ў 2025 годзе умовы рэзка змяніліся. Спачатку Марыю перавялі з памяшкання камернага тыпу ў жылую зону і вярнулі яе на працу, а ў канцы жніўня зняволеным зладзілі дзіўную імпрэзу. Нас сабралі на такой пляцоўцы зелёнай, травяной, на газоне, не ведаю, што это трава. Пасадзілі на такіх матах, як коврыкі для ёгі, гумавыя такія, у некім шахматным парадку. І на сценку будынка паставілі праектар і транслявалі нам рамантычную меладраму. У першы шэраг пасадзілі Калеснікаву і Андрэеву, а таксама галоўную рэдактарку Тутбая Марыну Золатаву. Ім дазволілі ўзяць з сабой каву са слодачамі, а ўвесь гэты спектакль запісывалі відэакамеры. І нам сказалі, што гэта зроблена для псіхалагічнай разгрузкі.
Я б з вялікім задавальненнем хацела ў гэта паверыць, проста з велізарным, але на першым шэрагу сядзелі я, Маша і Марына Золатава, а ўсю імпрэзу здымалі з розных ракурсаў на відэа. Мы дагэтуль нідзе не ўбачылі гэтых архіўных здымкаў. Не выключаю, што яны былі прызначаныя для аднаго або двух гледачоў. Для вузкага кола асобаў. Відэа з калоніі, падобна, патрэбна было для таго, каб Лукашенка паказаў яго свайму амерыканскаму прыяцелю Джону Коулу. Маўляў, пакуль вы расказваеце пра рэпрэсіі і дыктатуру, у беларускіх турмах палітвязні атрымліваюць асалоду ад фільмаў на свежым паветры. Тым не менш, пасля гэтага дзіўнага спектакля перамены і сапраўды адбыліся. За камунікацыю з Марыяй Калеснікавай перасталі караць, а праз лічаныя месяцы яна апынулася на волі, а ўслед за ёй вызвалілі і Кацярыну Андрэеву. Апальны сябар Лукашэнкі, у якога той адабраў буйны бізнес-актыў, зноў круціцца вакол беларускіх уладаў. Тэлеграм-канал гомельскага аблвыканкама расказаў пра сустрэчу губернатара Івана Крупко з расійскім алігархам Міхаілам Гуцырыевым. У сціплым паведамленні прэс-служба адзначыла, што бакі абмеркавалі пытанне прадастаўлення сельскагаспадарчых земляў для развіцця бізнесу, а таксама інвестыцый у аграпрамысловы комплекс. Іншых падрабязнасцяў не прыводзіцца, але выглядае, што Гуцырыеў зноў сабраўся ўкладаць грошы ў Беларусі. Гэты мільярдэр скалаціў сваё багацце на нафце, вугалі і нерухомасці. У нулявых ён пазнаёміўся з Лукашэнкам, пасля чаго яго сталі называць сябрам і кашальком беларускага дыктатара. Менавіта расійскі алігарх, па словах Лукашэнкі, падарыў яму лімузін Майбах і італьянскі верталёт. Акрамя таго, Гуцырыеў пабудаваў у Мінску гатэль з назвай «Рэнесанс», а таксама элітную гімназію, заснавальніцай якой з'яўляецца Ірына Абельская. У пачатку дзясятых Гуцырыеву дазволілі распрацоўваць радовішча калію пад Любанню. У новы актыў ён уклаў $500 мільярда сваіх грошай, а таксама $1 мільярд кітайскага крэдыту. Але ў 21 годзе Гуцырыеў трапіў пад санкцыі праз сувязі з Лукашэнкам. Пасля гэтага кітайцы сышлі, а праект Нежынскага горнаўзбагачальнага камбіната быў пастаўлены на паўзу. У выніку дзяржава яго проста адабрала, і цяпер руднік вельмі хочуць уцюхаць амерыканцам. Якія ў кіраўніка Беларусі адносіны з яго былым сябрам, невядома. Апошнія гады ніякіх публічных кантактаў Лукашэнкі з Гуцырыевым не было. Прыезд мільярдэра ў Беларусь супаў са зняццем санкцый Злучаных Штатаў з беларускага калію. Не выключана, што менавіта з гэтым звязана вяртанне ў гульню старога лукашэнкаўскага сябра. З'явіліся важныя навіны для беларускіх пенсіянераў. У сувязі з павышэннем бюджэту пражытачнага мінімуму з 1 мая таксама вырастуць мінімальныя працоўныя і сацыяльныя выплаты. Але рост пенсій будзе хутчэй дэкаратыўным. Сацыяльныя вырастуць усяго на 6 рублёў да 255. Акрамя таго, з наступнага месяца павышаюцца даплаты для пенсіянераў старэйшых за 75 гадоў. Памер гэтага бонусу залежыць ад узросту. Людзі ўзроставай катэгорыі 75-79 гадоў будуць атрымліваць 96 рублёў. У больш пажылых прыбаўка складзе 191 рубель. КДБ працягвае затрыманні ў сферы культуры. Праваабаронцы вясны паведамілі, што ў апошнія тыдні ў розных гарадах Беларусі былі зафіксаваныя арышты і ператрусы ў людзей, звязаных з сацыяльна-культурнымі арганізацыямі. Лукашэнкаўскія спецслужбы шукаюць у іх прыкметы замежнага фінансавання. Актыўнасць сілавікоў можа быць звязаная з тым, што 9 красавіка некалькі культурніцкіх ініцыятыў прызналі экстрэмісцкімі фарміраваннямі. Інфармацыя пра гэта з'явілася толькі сёння. Пад палітычны пераслед трапілі Беларуская рада культуры, праект «Магістрат», «Васьміног» і «Арт-Пауэр Беларусь», а таксама Фонд рады па культуры Беларусі. Акрамя таго, нельга выключаць, што ўсё гэта з'яўляецца працягам справы выдаўцоў. У лютым сілавікі прыходзілі да супрацоўнікаў дзейных і раней закрытых выдавецтваў. Некалькі чалавек затрымалі, але ў выніку амаль усе выйшлі на волю. За кратамі застаецца толькі Зміцер Колас, якога вінавацяць ва ўдзеле ў экстрэмісцкім фарміраванні. Еўрасаюз уключыў у санкцыйны спіс 3 кампаніі, звязаныя з Беларусю, а таксама забараніў аперацыі з лічбавым рублём. У чацвер быў прыняты 20-ы пакет абмежаванняў супраць Расіі.
У яго таксама трапілі 3 юрыдычныя асобы, якія звязваюць з беларускім вайскова-прамысловым комплексам, а таксама рэжымам Лукашэнкі. Гэта беларуская нафтавая кампанія, прадпрыемства Волат Сандзян, а таксама кітайская дзяржаўная арганізацыя China Space Sanjian Group. Кітайцаў палічылі датычнымі да вытворчасці вайсковай тэхнікі, якая пасля выкарыстоўваецца ў вайне супраць Украіны. Падобна, што найбольш адчувальным для лукашэнкаўцаў стане абмежаванне на лічбавыя валюты Расіі і Беларусі. Еўрасаюз забараніў любы ўдзел у здзелках з лічбавымі рублямі, а таксама крыптавалютныя аперацыі з любымі платформамі, зарэгістраванымі ў нашай краіне. Іх, як мяркуецца, Расія выкарыстоўвае для абыходу міжнародных абмежаванняў. Адметна, што літаральна учора намеснік старшыні Нацыянальнага банка Беларусі Александр Ягораў хваліўся падрыхтоўкай да укаранення ў краіне лічбавага рубля. Першыя тэставыя аперацыі з ім планавалі пачаць ужо з ліпеня. Лічбавы рубель збіраюцца выкарыстоўваць і для трансгранічных плацяжоў, але падобна, што санкцыі Еўрасаюза істотна парушаюць гэтыя планы. У Мінску здарыліся 2 загадкавыя аварыі са смяротным вынікам. Днём у чацвер у двары аднаго з дамоў па вуліцы Гарэцкага Джылі наехала на мужчыну, які ляжаў проста на праезнай частцы. Пешаход сканаў на месцы здарэння. Як ён апынуўся ў ляжачым становішчы на дарозе і чаму яго не заўважыла кіроўца, цяпер разбіраюцца следчыя. А сёння раніцай 61гадовы кіроўца мікрааўтобуса ГАЗ раптам выехаў за межы праезнай часткі і ўрэзаўся ў светлафор. Папярэдне ДАІ мяркуе, што за стырном мужчыну раптам стала кепска, і ён памёр на месцы ДТЗ. Памёр знакаміты мовазнаўца Владзімір Куліковіч. Ён быў аўтарам звыш 5 сотень навуковых работ, у тым ліку 2 манаграфій, а таксама дзясяткаў падручнікаў. На працягу 30 гадоў Куліковіч друкаваўся ў часопісе «Роднае слова», а ў канцы нулявых быў яго галоўным рэдактарам. Апошнім часам кандыдат філалагічных навук працаваў загадчыкам кафедры рэдакцыйна-выдавецкіх тэхналогій Беларускага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Владзіміру Куліковічу было 59 гадоў. Паход да стаматолага скончыўся крымінальнай справай. Інцыдэнт здарыўся ў адной са сталічных паліклінік. У адным з кабінетаў доктар працаваў без медсястры, таму прыём пацыентаў зацягнуўся. Гэта абурыла мужчыну, які сядзеў у чарзе, і ў нейкі момант ён зазірнуў унутр і пачаў абурацца. Лекар патлумачыў мужчыне сітуацыю і прапанаваў сесці ў крэсла, але замест гэтага пацыент стаў яго абражаць, і ўсё скончылася бойкай. Раз'юшанага Мінчука ўдалося спыніць толькі з дапамогай калег пацярпелага, якія адвялі мужчыну ў іншы кабінет і аказалі яму першую дапамогу. Але ж на гэтым гісторыя не скончылася. На нападніка завялі крымінальную справу. Суд прызнаў Мінчука вінаватым і прызначыў яму 3 гады хатняй хіміі, а таксама 8 000 беларускіх рублёў маральнай кампенсацыі на карысць пацярпелага. У Мінску прадаюцца грыбы па 675 рублёў за кілаграм. У сталічнай краме знайшлі ў продажы сушаныя баравікі. Коробка такіх каштуе 27 рублёў. Нібыта і няшмат, але баравікоў у ёй усяго толькі 40 грамаў. Кіло ж падобнай прадукцыі, якую, дарэчы, вырабляюць у Расіі, каштуе 675 рублёў. Прадаўцы тлумачаць такі шалёны кошт тым, што падчас сушкі вага грыбоў моцна змяншаецца, прыкладна ў 10 разоў. Адпаведна, каб атрымаць кілаграм сушаных, патрэбна значна больш свежых баравікоў. Але ёсць і добрая навіна. Пры прыгатаванні грыбы хутка набіраюць аб'ём, і гэта часткова кампенсуе іх высокі кошт. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.